Третье послание святого Яна. Раздел 1. Старэйшына, умілаванаму гаю, якога я люблю ў праўдзе. Умілаваны, малюся, каб ты быў здаровы і каб ва ўсім шчасціла табе, як шчасціць тваёй душы. Я вельмі ўзрадаваўся, калі прыйшлі браты і засведчылі пра тваю праўду і што ты паступаеш па праўдзе. Для мяне няма большай радасці, як чуць, што мае дзеці жывуць у праўдзе. Умілаваны, ты паступаеш згодна з вераю ў тым, што робіш для братоў і чужаземцаў. Яны засведчылі перад касцёлам пра тваю любоў. Калі адправіш іх па-божаму, добра зробіш. Бо дзеля імя Христовага яны пайшлі, нічога не беручы ад язычнікаў. Таму мы павінны прымаць такіх людзей, каб стаць супрацоўнікамі праўды. Я напісаў ужо касцёлу, але Дыятрэф, што любіць першынство сярод іх, не прымае нас. Таму, калі прыйду, узгадаю яго учынкі, якія робіць, зласловячы нас. Не задавольваючыся гэтым, і сам не прымае братоў, і забараняе тым, хто хоча прымаць, ды выганяе іх з касцёла. Умілаваны, не наследуй зло, але дабро. Хто чыніць дабро, той ад Бога, а хто чыніць зло, той не бачыў Бога. Пра Дыметрыя усе сведчаць, нават сама праўда. І мы сведчым, а ты ведаеш, што сведчанне нашае праўдзівае. Пра многае меў напісаць табе, але не хацеў пісаць атрамантам і пяром, бо спадзяюся хутка ўбачыць цябе і паразмаўляць з табою. Спакой табе, вітаюць цябе сябры, і ты прывітай сяброў паіменна.